Дзень добры, сябры. Сёння мы продолжим нашу з вами размову про развіццё культуры у Беларусі у 20-30 гады. Адным з асноўных сюжэтаў, як вы памятаеце, быў сюжэт про палітыку беларусізацыі. Палітыка беларусізацыі аказала значны ўплыў і на заходнюю Беларусь, на настрой насельніцтва заходняй Беларусі, на нацыянальна-вызваленчы рух. На карце, ось злева, заходняя Беларусь. На настрой насельніцтва на нацыянальна-вызваленчы рух. Адным з асноўным лозунгаў гэтага руху стала за ўз'яднанне заходняй Беларусі з савецкай Беларуссю. Значны ўплыў аказала палітыка беларусізацыі і на настрой палітычнай беларускай эміграцыі. У кастрычніку 25-го года адбыўся сход Рады і ўрада БНР, які прыняў пастанову аб сваім самароспуску і аб спыненні барацьбы супраць савецкай улады. Сход жа пастанавіў прызнаць Мінск, цытую, адзіным цэнтрам нацыянальна-дзяржаўнага адраджэння Беларусі. У гэтай акцыі выявілася імкненне да нацыянальнай згоды, разуменне, што галоўнае – гэта лёс народа, а не палітычныя амбіцыі. Многія з прадстаўнікоў беларускай эміграцыі, у тым ліку і членаў Рады, урада БНР, вярнуліся па запрашэнню савецкага урада, урада Савецкай Беларусі, вярнуліся ў БССР. І атрымалі тут, згодна сваёй кваліфікацыі, сваім ведам, сваім імкненнем, працу. Галоўным чынам у галіне навукі, культуры, асветы. Сярод тых, хто вярнуўся, былі ў прыватнасці былыя старшыні Рады БНР Вацлаў Ластоўскі, Алесь Цвікевіч, здымак зроблены ў турме ў 30-м годзе. Яшчэ раней былі амністыраваны Язэп Лёсік, Аркадь Смоліч, Сцепан Некрашевіч, якія не ад'язджалі ў эміграцыю. Асабліва значным прадстае ўклад у развіццё беларускай культуры Вацлава Ластоўскага. Працаздольнасць і шырыня яго творчага дыяпазону здзіўляе. Вершы, проза, публіцыстыка, мастацтвазнаўства, кнігазнаўства, а найбольш матэрыялаў па старажытнасці беларускай гісторыі. Ён аўтар кароткай гісторыі Беларусі, гісторыі беларускай крэўскай кнігі. Спадчына яго становіцца патроху вядомай і сённяшняму чытачу. Вось у маладосці, першы нумер за гэты год, надрукаваны два яго творы. Маладосць, першы нумар. Гэта ураджанні ад паездкі ў Беларускую радавую сацыялістычную рэспубліку. У 26-м годзе ён прымаў удзел у акадэмічнай канферэнцыі. І яго фантастычная аповесць «Лабірынт». Раю прачытаць. І многія з тых, хто вярнуліся, у тым ліку Вацлаў Ластоўскі, Цвікевіч, сталі першымі акадэмікамі Акадэміі навук Беларусі. Безумоўна, ні яны, ніхто б іншы яшчэ не маглі і ўявіць сабе, не маглі здагадацца, і ў сне прысніцца ім не магло, што адбудзецца на стыку 20-30-х гадоў той самы круты сталінскі паварот у палітыцы, які для іх абернецца смерцю ў 37-м годзе. Зараз усе яны рэабілітаваны, адноўлены ў званні акадэмікаў. Такім чынам, адны вярнуліся, другія засталіся, працягваючы свой удзел у беларускім нацыянальна-вызваленчым руху ў заходняй Беларусі. І не будзем утойваць, савецкай Беларусі ішла ім і маральная, і матэрыяльная дапамога. Не перарываліся ў той час і культурныя сувязі. Сёння перад намі адкрываецца магутны пласт здабыткаў беларускай культуры, створаны беларусамі за межамі БССР. Да адных з найбольш выдатных дзеячоў нацыянальнага руху, дзеячоў беларускай культуры адносіцца і Браніслаў Адамавіч Тарашкевіч.
Это здымки у музея Академии наук. Один со стендов присвечаны Брониславу Адамовичу Тарашкевичу. Яго беларуская граматыка. Мы з вами знаходзімся ў гарадскім пасёлку Радашковіча. У гэтым горадзе жыў і працаваў у 20-е гады Бронислав Адамович Тарашкевич. Тут і зараз жыве яго жонка Вера Андреевна Нежанковская. Да яе мы і накіруемся. Вера Андреевна, вось у 18-м годзе Бронислав Адамович выдаў сваю граматыку. Вы ведалі аб гэтай працы, і потым ён жа яе дапрацоўваў? Ну, в 18-м я не ведала, бо яшчэ его не ведала, не была знакомая. Ну, я ведала, что он весь час бедовал, что он не докончил. Там, значит, эта этимология была, синтаксиса он не докончил, значит, еще историю грамматики. Он марил, так само это его мара была, грамматика. И потом, значит, и громада фактично две потом. И у турме працаваў над граматикой, так? И у турме он працаваў грамматики, и я выдала нават, он дополнил и в 28-м годзе. Вы выдали гэтую граматику? Граматики, уже коли он был. Коли он дапрацаваў яе турме, потом вы яе выдали, так? Працэс жа беларусізацыі у савецкай Беларусі пракладваў сабе дарогу непроста. Прадстаўнікі старога рускага чынавенства прынялі беларусізацыю рэзка адмоўна, трактуючы яе як суцэльнае абеларусіванне. Гэтак жа адмоўна на пачатку успрыняла беларусізацыю і частка яўрэйскай інтэлігенцыі, польскай інтэлігенцыі і іншых нацыянальных меншасцей, памылкова палічыўшы, што беларусізацыя будзе перашкаджаць развіццю іх уласных нацыянальных культур. Не ўдалося пазбегнуць і некаторых хібаў пры правядзенні беларусізацыі. Ну, перш за ўсё, фарсіраванне яе тэмпу і адміністрацыйныя метады яе правядзення. Але гэтыя хібы даволі паспяхова пераадольваліся. У 28 годзе былі падведзены першыя вынікі першага этапу палітыкі беларусізацыі. На новы этап ставілася задача увесці беларускую мову у быт, у культуру. Задача гэта была сфармулявана сакратаром ЦК Кампартыі Беларусі Кнорыным, які працягваў лінію свайго папярэдніка Александра Івановича Крыніцкага. На гэтым агульным здымку Крыніцкі сядзіць справа з дачкой Славінскага, сакратара ЦК, на руках. Працягваў яе і Ян Гамарнік, які змяніў Кнорына. Але працаваў Гамарнік на Беларусі менш года. У студзені 30-го года сакратаром ЦК КПБ становіцца Константин Викентьевич Гей, а начальнікам АДПУ становіцца Рапапорт. І ўсё пачынае рэзка мяняцца. Хаця і не яны былі праваднікамі, ініцыятарамі новага павароту, новай палітыкі, але яны аказаліся стараннымі выканаўцамі новага курсу, які цалкам адмаўляў беларусізацыю. Новы этап аказаўся зусім іншым, чым планавалася. З канца 20-х гадоў пачынаецца кампанія па разгрому так званага нацыянал-дэмакратызму. Што гэта за з'ява? Тое, што нам ужо сёння вядома аб гэтай з'яве, дае нам падставу сказаць, што нацыянал-дэмакратызм, так як ён трактаваўся на той час і так як вялася з ім барацьба, гэта з'ява цалкам сфальсіфікаваная ў гісторыі і ў культуры Беларусі. Першапачаткова нацыянал-дэмакратызм падаваўся як правая небяспека ў культурным будаўніцтве. Вось і кніжка Груновіча «Супраць нацыянал-дэмакратызму і шавінізму розных колераў». Так вось ён падаваўся як імкненне ставіць нацыянальныя інтарэсы вышэй за класавыя, узрошваць нацыянальную форму на шкаду яе пралетарскаму зместу. Але ў хуткім часе палітычныя ацэнкі нацыянал-дэмакратызму рабіліся больш жорсткімі, аж да параўнання з нацыянал-фашызмам. Это старонкі з кнігі таго ж Гаруновіча. Пад ім сталі разумець варожую савецкаму ладу ідэалогію і практыку, контррэвалюцыйныя плыні, якія мелі быццам бы сваёй мэтай адарваць БССР ад Саюза СССР
и реставрировать капитализм. Одним з першых у правым ухіле і нацыянал-дэмакратызме быў абвінавачаны Чарвякоў. Яму ў той час удалося адстаяць сябе, яго чарга прыйдзе ў 37-м. А вось Жылунович, кандыдат у члены ЦК, кіраўнік галоў мастацтва наркамата асветы, і Усевалад Ігнатоўскі, член бюро ЦК, першы прэзідэнт Акадэміі навук БССР, былі зволены з усіх пасад і ў студзені 31-го года выключаны з парты. Не вытрымаўшы цяжары абвінавачанняў і пратэстуючы супраць гэтага павароту, які адбываўся ў палітыкі, Ігнатоўскі застрэліўся. Выбачанне пасведчання медэкспертызы аб смерці Ігнатоўскага. Памёр ад сквознай стралянай раны галавы. Лёс цяжкі напаткаў і сям'ю Ігнатоўскага, злеў Ігнатоўскі са сваёй сям'ёй. Уся яго сям'я будзе рэпрэсіравана ў 37-м годзе. Малодшы і сярэднія сыны будуць абвінавачаны ў тэрарызме і расстраляны. Ацалее толькі старшы сын Міхаіл, які ад'едзе ў 34-м годзе на Кузнец-Буд. Апагеем, набываючай моц барацьбы з нацыянал-дэмакратызмам, стала справа так званага Саюза вызвалення Беларусі, так званай контррэвалюцыйнай антысавецкай нацдэмаўскай арганізацыі. Арганізацыі, якая ніколі не існавала. У 30-м годзе пракатваецца першая хваля арыштаў. У ліку арыштаваных было і каля 30 супрацоўнікаў Акадэміі навук, прэзідэнтам якой быў Ігнатоўскі. Усяго за прыналежнасць да СВБ будзе асуджана несудовым органам калегіі АДПУ 90 чалавек. І хаця прысуд быў адносна мяккі, большасць з іх была выслана на 5 гадоў за межы Беларусі, але гэта справы ніякім чынам не мяняе. Тым больш, што нарком асветы Антон Балецкі, вы бачыце на здымку 28-го года яго. А вось гэта Антон Балецкі праз 2 гады, здымак зроблены ў турме, быццам бы іншы чалавек, састарэў гадоў на 20. Так вось Балецкі і нарком земляробства Прышчэпаў былі асуджаны да 10 гадоў лагераў. У 37-м годзе усе тыя, хто праходзілі па справе СВБ, будуць зноў асуджаны і асуджаны ўжо да смяротнай кары. І толькі праз многа гадоў, у 56-м годзе першы раз і ў 88-м другі раз усе члены так званай арганізацыі СВБ будуць рэабілітаваны. Ігнатоўскі, Балецкі і Прышчэпаў адноўлены зараз і ў партыі. Гэты страшны удар па беларускай інтэлігенцыі, па беларускай культуры быў бы значна больш сакрушальным, мог аказацца, калі б апрычнікам з АДПУ удалося ажыццявіць свой першапачатковы намер. Па гэтаму намеру у лік арганізатараў і ў лік кіраўнікоў Саюза вызвалення Беларусі былі залічаны Янка Купала і Якуб Колас, песняры беларускія. Але тыя, хто шыў гэтую справу, не ўлічылі мужнасці і стойкасці паэтаў. Янка Купала непахісна абвергнуў усе абвінавачванні і наадрэз адмовіўся, па словах Гея, цытую, «пайсці насустрач нам у сэнсе хоць бы асуджэння контррэвалюцыйнай дзейнасці сваіх сяброў, удзельнікаў і кіраўнікоў Саюза вызвалення Беларусі». Песняр свабоду і абраў, хаця і жудаснай цаной, ударам нажа сабе ў бок. У сваім перадсмяротным пісьме Чарвякову Янка Купала, вы бачыце яго на здымку, ёсць і такія радкі ў гэтым пісьме. Лепей смерць фізічная, чым маральная. Урачам, на шчасце, удалося выратаваць яго жыццё. А ДПУ прыйшлося ўносіць карэктывы ў версію. У адным не памыліўся Гей, калі ацаніў учынак Купалы як пратэст супраць палітыкі барацьбы з нацыянал-дэмакратызмам. Ахвяруючую сабой, паэт ратаваў іншых і ў многім зменшыў удар, прыняўшы яго на сябе. Гэтак жа, як і самагубства
Всеволода Ігнатоўскага, друга Янкі Купалы. Зразумець прычыны такога павароту ад палітыкі беларусізацыі да разгрому нацыянал-дэмакратызму магчыма толькі тады, калі мець на ўвазе, што палітыка беларусізацыі праводзілася ў агульным рэчышчы новай эканамічнай палітыкі. І адмена, адказ ад НЭПа, пераход да суцэльнай насільнымі сродкамі калектывізацыі, стварэння таталітарнай сістэмы рэжыму асабістай улады Сталіна з непазбежнасцю павінны былі прывесці да змяненняў і ў нацыянальнай, і ў культурнай палітыцы. Паводле неверагоднай логікі тых, хто праводзіў у жыццё сталінскія планы і ідэалагічныя устаноўкі развіцця літаратуры, пісьменнікі, дзеячы культуры былі, маўляў, атручаны ядам дробнабуржуазнай маралі. Гэта старонкі ўсё з той жа кнігі Гаруновіча і адпаведныя загалоўкі в яго кнізе. Нацдэм атаясамліваўся з правым, кулацкім па зместу ухілам. Сялянская літаратура ураўноўвалася з кулацкай, і таму пісьменнікаў, дзеячоў культуры, перш за ўсё сялянскага паходжання, у пару, калі кулацтва ліквідавалася як клас, чакалі непазбежныя рэпрэсіі. Адных раней, другіх пазней. Спакваля прыхільнасць да беларускай культуры, да беларускай мовы, якія гонарам лічыліся ў гады 20-е, да сярэдзіны 30-х гадоў абернуцца сваёй супрацьлегласцю. Ужо веданне мовы стане крыміналам і падставай для абвінавачвання ў нацыянал-дэмакратызме, ведання, выкладання мовы. Як гэта адбылося з вядомым вучоным, рэктарам універсітэта Уладзімірам Івановичам Пічэтам, які быў абвінавачаны ў нацыянал-дэмакратызме. І вось гэта выдатнага вучонага, вядомага не толькі на радзіме, але і ў Еўропе, летам 30-го года арыштуюць у сувязі са справай СВБ. Уладзіміру Івановичу пашанцавала. Яго знікненне не засталося незаўважаным еўрапейскай грамадскасцю. Падчас візіта у Маскву міністр замежных спраў Чэхаславакіі Бенеш выказаў Сталіну пажаданне сустрэцца з Пічэтам, з якім ён пазнаёміўся і пасябраваў на адным з міжнародных кангрэсаў яшчэ ў 27-м годзе. Пічэту хутенька, па загаду Сталіна, адшукалі ў лагеры, прывезлі ў Маскву, крыху падкармілі, адзелі ў добры касцюм, але ж праінструктавалі. Калі запытаюць, дзе знаходзіліся, то адкажаце, далёка ад Масквы, у доўгатэрміновай навуковай камандзіроўцы. Вось так лагер стаў камандзіроўкай. Сустрэча з Бенешам адбылася. Пасля вяртання ў Прагу на прэс-канферэнцыі Бенеш сказаў, што слухі аб арышце Пічэты і гібелі, на шчасце, не пацвердзіліся. Правесці ўдалося Бенеша, але і ацалеў Пічэта. У наступныя гады ён працаваў за межамі Беларусі, у Маскоўскім дзяржаўным універсітэце, у Акадэміі навук СССР і паспеў зрабіць шмат карыснага. У 1939 годзе ён быў абраны членам-карэспандэнтам Акадэміі навук СССР, а ў 1940 годзе быў адноўлены ў званні акадэміка Акадэміі Беларускай акадэміі навук. А колькі ж талентаў не вярнулася, колькі загінула іх і колькі страціла з іх заўчаснай смерцю наша краіна, наша навука, наша культура. Пашанцавала і другому вядомаму вучонаму гісторыку Нікольскаму Мікалаю Міхайлавічу. Яго мінавала хваля сталінскага тэрору. І як не цяжка было пад прэсам сталінскіх дагматаў і стэрэатыпаў захаваць навуковую аб'ектыўнасць, яму і гэта удалося ў галоўным. Працы Нікольскага па пытанні гісторыі рэлігіі царквы, гісторыі старажытнага ўсходу, этнаграфіі і фальклору Беларусі не страцілі свае каштоўнасці і сёння. Але нельга белае падмяніць чорным, злучыць незлучальнае. У хуткім часе тэрмін беларусізацыя знікне з ужывання.
трапіць на дзесяцігоддзі пад забараняльнае табу. Рэпрэсіўная машына набярэ абароты. У гэтай трагічнай, штучна створанай лініі на абвастрэнне класавай барацьбы відавочна сувязі справы СВБ са сфабрыкаванай у 1937 годзе справай, так званай справай аб выкрыцці на Беларусі аб'яднанага антысавецкага нацыянал-фашысцкага падполля на чале з кіраўнікамі рэспублікі Гікалам, Каладзедам, Чарвяковым. Усяго у хадзе чыстак і рэпрэсій рэспубліканская партыйная арганізацыя ў 1937-1938 годах страціла каля паловы свайго складу. З 1937 год дэманстрацыя, той самы 1937. Гікала яшчэ жывы. Паводле няпоўных дадзеных, было арыштавана 90 чалавек членаў Саюза пісьменнікаў Беларусі. І сярод іх такія вядомыя дзеячы культуры, заснавальнікі сучаснай беларускай літаратуры, як Зміцер Жалуновіч, Максім Гарэцкі, Уладзіслаў Голубок, Міхась Шарот, Міхась Зарэцкі, Алесь Дудар, Платон Галавач і іншыя. Многія з іх, большых за палову, не вярнуліся з турмаў і лагераў. І больш за 100 вучоных страціла на той час Акадэмія навук. Паспытаў лагераў і адзін з першых акадэмікаў, беларускіх акадэмікаў, Гаўрыла Іванович Гарэцкі, пра якога мы з вамі нагадвалі, гаварылі ў папярэдняй перадачы. Вось гэты музей валуноў у Мінску на вуліцы Русіянавай яго бадай што апошняя справа ў жыцці. Навуковае значэнне музея несумненнае, але не толькі. Музей гэты узбагачае нас не толькі ведамі геалагічнай гісторыі зямлі. Ён упрыгожвае горад, дае чалавеку магчымасць адчуць прыгажосць сваёй зямлі, сваёй старонкі, шанаваць яе і бярэчы. Чи не з тых далёкіх, змрочных дзён лагераў, па кантрасту з імі нёс у табе Гаўрыла Іванович светлую мару аб гарманічным спалучэнні міру чалавека з мірам прыроды, аб ладзе яго самім сабой, з другімі людзьмі, з гісторыяй свайго народу. У 30-е гады сфера ўжывання беларускай мовы рэзка звужаецца. У школах, вышэйшых навучальных установах, навуковых установах, у выдавецкай справе знікае яна са справаводства. Сучасная складаная моўная сітуацыя ў нашай рэспубліцы сваімі вытокамі узыходзіць менавіта да тых гадоў. У гэтае дзесяцігоддзе пачынаецца і беспрыкладнае скажэнне гістарычнай памяці. Гісторыя пачынае перакройвацца і перапісвацца па сталінскіх канцэпцыях і схемах. З яе старонак знікаюць многія імёны. Многія факты па-іншаму трактуюцца. У рамках зразуметай па-сталінскі сацыялістычнай рэканструкцыі гарадоў знічаюцца сотні помнікаў, гістарычных помнікаў. Водгукі гэтай палітыкі сягаюць аж да нашых дзён. Колькі помнікаў зруйнавана, а колькі знаходзіцца ў занядбаным стане. Тым не менш, у Мінску у тую пару стваралася новая архітэктура, якая пакінула пасля сябе вядомыя збудаванні. Мінск канца 30-х гадоў. Дом урада. Дом Чырвонай арміі на месцы былога архієрэйскага падвор'я. Бібліятэка Леніна.
універсітэт, тэатр оперы і балета. Архітэктурнае аблічча сталіцы змянілася. Шкада, што старыя будынкі страчаны, таму што спалучэнне новай і старой архітэктуры і складае музыку архітэктуры, аблічча горада. Але агульнае, паступальнае, нягледзячы на дэфармацыі, развіццё культуры не прыпынілася. У 30-е гады і ў 30-е гады з'яўляюцца сапраўды таленавітыя творы. Як, напрыклад, п'еса Кандрата Крапівы «Хто смяецца апошнім». Духоўныя творчыя сілы народа аказаліся такімі магутнымі, што здолелі вылучыць новых таленавітых пісьменнікаў, дзеячоў культуры замест загінуўшых. Набылі творчую моц, дэбютаваўшыя ў другой палове 30-х гадоў Броўка, Чорны, Глебка, Лужанін, Ян Скрыган, Зарэцкі, Куляшоў, Шушкевіч, Кляшторны і іншыя. На жаль, і многіх з іх падхопіць чорны віхур 37-го года. Ацалелыя пісьменнікі побач з сапраўды таленавітымі творамі, якіх было немнога, напішуць і шмат шэрых апалагетычных. Не разабраліся, трапілі ў палон пафаснага звону, усхвалілі тое, што трэба было б асудзіць. А многія творы, напісаныя ў той час, як, напрыклад, камароўская хроніка, віленскія камунары Максіма Гарэцкага, убачаць свет толькі ў 60-е гады, ці як запіскі Самсона Самасуя, это пісьменніка Андрэя Мрыя, толькі ў 88-м годзе. У 32-м годзе адкрыецца Беларуская дзяржаўная кансерваторыя, праз год тэатр оперы і балета, на сцэне якога разгорнецца талент адной з першых прафесійных спявачак Беларусі Ларысы Пампеевны Александроўскай. Хроніка 30-х гадоў. Паглядзіце. Жыццё не прыпынялася. Былі і святы, былі і дэманстрацыі. І радаваліся людзі, і святкавалі шчыра. І усумніцца ў тым няма падстаў. І папракаць няма ў чым. Чалавек усё ж больш схільны да аптымістычнага ўспрыняцця жыцця, як і мы спадзяёмся сёння на лепшае ў наш складаны час. І схільны да памяці аб добрым. Як бы то ні было, і ў 30-е гады краіна будавалася, вырасталі заводы і фабрыкі, змірыліся неяк і з калгасамі, і іх паднялі, выцягнулі на сабе сваёй працай сяляне. Сталінскі палітычны пераварот застаўся незаўважаным большасцю. А лагеры, высылкі, цэлы архіпелаг ГУЛАГ былі ахінуты таямніцай. Каму ўдалося выйсці, той маўчаў аб тым, што бачыў, што паспытаў. І добрае, і дрэннае, і цяжкае было ў жыцці нашага сучасніка. І калі мы гаворым аб рэпрэсіях, калі высвятляем чорныя, запаўняем белыя плямы нашай гісторыі, трэба адрозніваць творцаў таталітарнага рэжыму ад працаўнікоў, рабочых, сялян, інтэлігентаў. Яны складалі большасць народа. І не трэба ўяўляць іх толькі ахвярамі. Ім трэба быць удзячнымі за працу, за іх нелёгкае жыццё. І не рабіць адказнымі за перакосы і хібы эпохі. Ці рабіць іх толькі ахвярамі. Яны ж нашы бацькі, нашы дзяды. І пераемнасць, сувязь пакаленняў, словы не пустыя. Усяго вам добрага, сябры.